Хвала Христу. З паслання да рымлянаў. Браты, вы не ў целе, але ў духу, калі толькі Дух Божы жыве ў вас. Калі ж хто не мае Христовага Духа, той не належыць яму. Калі ж Дух таго, хто васкрасіў Езуса, жыве ў вас, то той, хто васкрасіў Езуса, ажывіць і вашыя смяротныя целы Духам Сваім, які ёсць у вас. Таму, браты, мы не даўжнікі цела, каб жыць паводле цела. Бо калі вы жывіцё паводле цела, то памрэце, а калі забіваеце духам цялесныя ўчынкі, будзеце жыць. Я даволі рэдка каментую другое чытанне. Это заўсёды будуць нейкія, як правіла, пасланні апостала Паўла ці іншых апосталаў Петра, Яна. Это, як правіла, багаслоўе, як правіла, не до конца факты. І, канешне, намного прасцей Евангелие каментаваць. Але для мяне это прыклад, вот як адно слово ці адзін сказ можа зачапіць, і ўсё, і ты да яго вяртаешся, і ён, так Дух Святы прамаўляе часам. Ты вот ходзіш з адным словом, са сказам, думаеш, грузішся. І, канешне, мне асабіста Евангелие сённяшняе цікавае, але ўсё як бумерангам вяртаецца гэта. А зачапіла мяне адно слово, адзін сказ, который я пачуў у пасланні да рымлянаў. Калі ж хто не мае Христовага Духа, той не належыць яму. І я так чарговы раз разважаючы думаю, Боже, няўжо это так сур'ёзна? Калі хто не мае Христовага Духа, той не належыць яму. І ты думаеш, людзі жывуць, стараюцца, мы жывём, стараемся, не грашым, стараемся не грашыць. Няўжо гэта мала? Здаецца, што не. І разам з тым, можна не грашыць і можна яшчэ не мець Духа Христовага і не прыналежыць яму. А нехта пабожны, а нехта верна захоўвае ўсе свае традыцыі, хрысціянскія, каталіцкія, моліцца многа. І ўсё адно гучыць гэты матыў. Мне ён вяртаецца бумерангам гэты матыў. Калі хто не мае Духа Христовага, той не належыць яму. І я разумею, што і нават праведнасць наша, і нават наша пабожнасць, і веды, тым больш тэалагічныя, яны не даюць гарантыі, што Дух Божы жыве ў нас. І цяпер важнае пытанне, па чым мы пазнаём, што Дух Божы жыве ў нас? З аднаго боку, магчыма, гэта дары духоўныя. Гэта дар моваў, такі важны для раннехрысціянскай супольнасці. Такое яўнае праяўленне Духа Святога ў чалавеку. Гэта дар прароцтва, калі Бог адкрывае нейкія таямніцы. Але з іншага боку ёсць моманты пісання, которые паказваюць, што это далёка не галоўны крытэрый распазнавання прысутнасці Духа Божага. Таму што, аказваецца, можна, не так даўно мы чулі фрагмент Евангелия, у літургіі быў ён, аказваецца, можна і духаў выганяць, і цуды чыніць, і іншымі мовамі гаварыць, і прарочыць, а Христос кажа, не ведаю вас. Дары духоўныя, праяўленне дароў духоўных, это не паказчык. Нават калі Бог аб'яўляецца тайны нейкія гаворыць, это не паказчык. Бог аб'явіўся асліцы Валаама. Бог праз яе прагаварыў праз асліцу. Яна не атрымала па этой прычыне Духа Христовага. Проста Господь скарыстаўся ёй і ўсё. Гэта не паказчык. А што з'яўляецца паказчыкам? Думаю, адзін з найважнейшых, зрэшты, у пасланні да Карынфянаў, знакаміты так званы гімн любві. Апостол Павел кажа, нават калі я буду гаварыць іншымі мовамі, прарочыць, мець такую веру, которая горы будзе пераносіць, цуды рабіць,
а не буду мець любві, я нішто. Вось у гэтым моманце Павел ужо паказвае, што ёсць нешта больш базавае, больш фундаментальнае. І думаю, што добрым адказам вось на гэтае пытанне, як мы распазнаём прысутнасць Духа Божага ў нас. Это будзе пасланне да галатаў, дзе ў прынцыпе вось з гэтым 8 раздзелам вельмі моцна пераклікаецца наратыў ці гэтае разважанне апостала Паўла. В прынцыпе, это працяг тэмы. І ў пасланні да галатаў мы чытаем 5 раздзел, верш 16 і далей. Я кажу, паступайце паводле духа і не выконвайце жаданняў цела. Бо жаданні цела супярэчаць духу, а дух супярэчыць целу, таму што яны супрацьстаяць адзін аднаму, каб вы не маглі рабіць таго, што хацелі б. Калі кіруе вамі дух, то вы не пад законам. Учынкі ж цела вядомыя. А гэта распуста, нячыстасць, разбэшчанасць, ідалапаклонства, чарадзейства, варожасць, спрэчкі, зайздрасць, гнеў, сварлівасць, звады, ерасі, ненавісць, п'янства, непрыстойнасць і падобнае да гэтага. Кажу ж вам зноў, як і казаў, што тыя, хто гэта робіць, не атрымаюць у спадчыну валадарства Божага. А плод духа – гэта любоў, радасць, супакой, доўгацярплівасць, лагоднасць, дабрыня, вернасць, далікатнасць, стрыманасць. Супраць такіх няма закону. А тыя, хто належыць Хрысту, укрыжавалі цела разам з жаданнямі і пажадлівасцю. Калі мы жывём паводле духа, то і паступаем паводле духа. Я раю увогуле ў этот тэкст акунуцца, паразважаць гэтыя пералікі, плёны цела, плёны духа, паразважаць, пра што апостол Павел гаворыць. Але вось гэты тэкст ён тлумачыць і паказвае, што калі дух у нас жыве, ёсць плёны. Дары духоўныя – гэта не плёны, это інструменты, которымі карыстаецца Дух Божы. І кніга выхаду паказвае нам, што нейкія там шуры-муры маглі і егіпецкія чараўнікі рабіць. Там таксама праяўлялася нейкая надзвычайная сіла. Таму праяўленне духоўнай сілы – гэта не паказчык прысутнасці Духа Божага. А плёны – гэта зусім другая тэма. Калі ты водзішся Духам Христовым, ты пачынаеш станавіцца іншым чалавекам. Ты нараджаешься заново, як кажа Христос у размове з Нікадэмам. І гэта не разовы момант, это вынік прысутнасці Духа Божага ў табе. Ёсць канкрэтныя плёны ад таго, што Дух Божы прысутны ў табе. Для мяне гэта вот такі крытэрый, который тлумачыць, паказвае гэтыя акцэнты, што адбываецца з намі, калі Дух Божы прысутны ў нас. І вяртаючыся да паслання рымлянаў, а яно цесна звязана будзе з пасланнем да галатаў, нам Святое Пісанне паказвае два шляхі. Зараз выснову спрабую зрабіць, яна важная. Паказвае два шляхі. Ты можаш жыць або паводле цела, паводле плоці, кажа рускі пераклад, альбо паводле духа. І жыць паводле цела, што гэта значыць? Цікава, адзін з багасловаў звярнуў увагу, што калі мы пра гэта разважаем, мы гаворым, чалавек плацкі, альбо который жыве паводле цела. Пра што мы думаем? Канешне ж, пра грахі сексуальнасці. Это той, хто пахатлівы, хто не стрымлівае сябе. Альбо думаем, напрыклад, пра таго, хто пастаянна есць, жрэць. Ён піць будзе, п'яніца, напрыклад. Это ясна, яны паводле цела. П'янтосы, абжоры, такія сексуальная развязанасць. Але цікава, што ў пасланні да галатаў тут наступствы жыцця паводле цела, это не толькі гэта. Гэта і гнеў, і раздражительнасць, і злоба нейкая. І это не звязана толькі з фізічным целам, так кажа адзін з багасловаў. Таму вось гэтае паняцце біблейскае, которое ужывае новы запавет, цела, гэта скарэй
вот классное такое окресление, это человек, который поддается граху першароднаму разом з Адамам, бо про гэта будзе казаць пасланне рымлянаў, і ён займаецца сабой. Ён не здольны фокусировать свой позірк на Христе. Ён увесь час займаецца сабой. Вот это той, хто жыве паводле цела. Вот это вот человек плотский, он жыве похотями, кажа русский переклад. А похоть это от слова хотеть. Он увесь час нечага хоча для сябе. Вот это вот означает, что жыве паводле тела. И да, тут будут грахи сексуальные, тут будзе абжорства, тут будзе пьянство. Але таксама, вот мне это сёння так яшчэ больше прызадумаўся над гэтым, что в принципе человек, который не обновляется Духом Христовым и Духом Святым, и который нават побожны, он все одно плотский. Потому что ягоная побожность, яна ўвесь час для яго самого. Потому что ён хоча свои проблемки решать такой побожностью, как Бог мне дапамагаў финансово, здоровье, деточки мои там, и так далее. Да. Человек увесь час заняты собой, ну, шырэй трошку гледзячы сваёй сям'ёй, своим ближайшим окружением. И в выніку ты здзіўляешься, человек нібыта побожны, але по сутнасці ён плотскі. Альбо, напрыклад, некаторыя могуць быць вельмі аскетычныя. Яны ў пастах будуць сур'ёзна трываць, яны там мяса не будуць есці, таго, спартыўныя, жылістыя такія. Вот яны ўжо ўмеюць сябе абуздаць сваё цело. А ў плане духоўным яны ўсё адно плотскія. Чаму? Таму што якраз такі сваім выглядам яны і занятыя. Выглядам знешнім. Альбо самому сабе хочуць даказаць, што я нечага варты, я магу, я буду здаровенькім, я умею сказаць «не». Так это же занятость самим собой. И вот это вот цікавая рэч, это, слава Богу, читаючи одного богослова, я в этом напрамку пошел в этой думке, что библейское понятие быть человеком плотским – это намного ширэйшее понятие, это увесь час занятость самим собой. И тому, калі апостол Павел кажа ў пасланні да галатаў, што плёны цела гэта таксама ненавісць, гэта таксама звады, сварлівасць, зайздрасць. Вось зайздрасць, да. Нехта мае, а я не маю. Да, вот. У некага ўсё добра пашло, а ў мяне не пашло. У некага вот такія дары духоўныя і здольнасці, а ў мяне няма. Но это не сексуальнасць, это не цяжкія грахі, разврата і п'янства. Але гэта зацыкленасць на самім сабе. І это плотское, да. И вот нам Святое Писание показывает два шляхи. Альбо жить плотью, то весь час займаться собой, уключаючи свою праведность. Вот поглядите, как люди грашать, часом переживают за свои грахи. Я не дотянуўся до некого ўзроўня, до которого хотел дотянуться. Я изноў зграшыў, и мне соромно. З одного боку, ну это ж классно гучыць, побожно так, вот человек переживает за свой грех. Але увага. За что он переживает? За то, что он не выканал воли Божьей, не познал Христа, за что он переживает? За то, что ему изноў не удалось. Так это ж тая самая плоть. Это ж тая самая зацикленность на себе. Я не стал праведником, яким хотел стать. Это ж увесь час плотское. И в выніку вот это вот, ну, дивная рэч, да, что вот эта вот зацикленность на себе, на своей праведности, на своей безгрешности, на своем аскетизме нават, на своем радикализме, можно на этом зациклиться. Шмат на чым можно зациклиться. Да. И адзіны выход вось з гэтага плотскога разумення, зрэшты, як зграшыў Адам з Евай. Ева глядела на дрэва, которое было там забароненное, гэта вобраз біблійны, и она убачила, что это древо вожделено, что оно дае знание, да, ее и хотелось. Ее и хотелось познать, ее и хотелось иметь это, да, вот сутность плотской темы. И супрацьлегласць гэтаму, это есть Дух Христовы. Калі ты не займаешься своей праведностью, а калі ты займаешься Богом. Причем
Причым цікава, што тут ужываецца паняцце дух Христовы, што азначае дух Езуса Хрыста і адначасна азначае святы дух. Можна думаць і так, і так. Вось выхад з плацкога жыцця гэта толькі, это не той момант, калі ты перастаеш грашыць. Это той момант, калі ты насколькі можаш максімальна пагружаешся, каб мець, як кажа пасланне да рымлянаў, ум Христов. Вот это вот выхад з плацкога жыцця. Калі табе ўжо хочацца думаць, як думае Христос, калі ты ўцягваешся ў яго планы, калі табе хочацца пакарыцца яму максімальна, да, вот. Конечно ж, мы будем задаваць пытанне, а як пазнаць волю Божую, это ясно, стандартна, вот, што думае Господь. Я думаю, тут не пытанне ў тым, што вот нам Бог усё будзе паказваць і тлумачыць, як ён думае. Тут пытанне правильно поставленной позиции. Мне гэта важно, что ты, Бог, думаешь. А ці Бог мне пачне показывать свае думкі пра святое Пісанне як нешта базавае, ці праз іншага чалавека, ці самому мне напрамую, гэта ўжо на самой справе другарадна. Намного важней вот эта вот базовая позиция, вот як ты, Бог, думаешь. Да, я не хочу жить по плоти своей, я не хочу сам себе догаджать своим схемам. Я хочу жить так, як ты думаешь. Вот калі люди переживают за свое место в этом свете, я хочу выканаць волю Божию, там на работе доброй быть на працы, там ці ў манаства пайсці, ці ў святарства, ці ў сям'ю, таксама у гэтых пошуках волі Божай частенько все одно зацикленность на плотским на себе. Потому что мне хочется выбрать найлепшую частку. А может Бог лепший для тебя так и не призначил. Калі мы маем ум Христов, мы начинаем думать зусім другими категориями. Может, у тебя не повинно быть этой доброй, лепшей частки, да. Ну, это не пошуки самих себе. Это не пошуки своего места в этом свете. Это все одно будет плотское. Все одно будет занятость собой. И это великая тема. Это огромнейшая тема, да. Але вот, ну, чым дзялюся, што мяне найбольш уразіла, насколькі яна важная. Што дух Христовы – это не дадатак да нашай пабожнасці, каб нам добра жылося і ўрэшце мы не грашылі. Это абсалютная неабходнасць. Калі мы не будем мець духа Христовага, то мы ўвесь час застаёмся плотскімі і з нашай пабожнасцю, і з традыцыямі, і з нашай праведнасцю. Мы ўсё адно будем плотскімі. Вось это вот сэрца гарачае, которое ідзе ў напрамку пакарыцца Господу замыслаў Божых, это сэрца ажыўляецца толькі Духом Христовым. Інакш мы будем просто плотскімі. Пахвалёны Езус Христос.